Звыш 7 тонн загінуўшай рыбы і страты больш чым на 100 мільёнаў рублёў. Такую шкоду незвычайная моцная спякота нанесла філіялу рыбгаса «Сакалова», што ў Маларэцкім раёне. Юрый Печур з падрабязнасцямі. Цяпер адзін з самых вялікіх вадаёмаў рыбгаса можна перайсці літаральна пешу. Вады тут ледзь-ледзь даросламу чалавеку па калена, а прытоку свежай амаль няма. Спецыялісты гаспадаркі спрабуюць неяк выправіць сітуацыю. Перакачваюць ваду з аднаго вадаёма ў другі, ставяць спецыяльныя установкі, якія насычаюць ваду кіслародам, не адмаўляюцца ад дапамогі розных іншых служб. Але поўнасцю справіцца з праблемай пакуль не ўдаецца. За апошні тыдзень тут ужо загінула звыш 7 тонн прамысловай рыбы, якую адправілі на утылізацыю. Усяго ў прудах зараз утрымліваецца каля 500,5 тонн карпаў, таўсталобікаў і іншых парод. І пагроза далейшага мору рэальная. Товарная рыба мы тут выловим, но у нас есть личинка, малек, где тоже положение критическое, там у нас помпы даже сейчас работают, и круглые сутки работают. Мы боимся потерять ту рыбу. Малька. Малька, и все, это зарыбление на следующие годы, в этом году. Як выхад са становішча рыбаводы бачаць адлоў рыбы і рэалізацыю яе насельніцтву, хаця яшчэ і не сезон. Але іншага выйсця пакуль няма. Свежую ваду ўзяць няма адкуль. І такая сітуацыя не толькі ў гэтай рыбнай гаспадарцы. Нешта падобнае можна назіраць амаль па ўсёй вобласці. І гіне не толькі рыба, а і іншыя наведвальнікі вадаёмаў. Да прыкладу, рак доўгапалы. Уся надзея на моцныя дажджы. Рядом есть водоем Луковское озеро, где сейчас тоже самая ситуация, упал уровень воды, и на берег вылазит рак узкопалый. Поэтому отдыхающие рыбаки предпринимают все меры, чтобы побольше изъять его, используя бредни, запрещенные орудия ловли, а также световые приборы. Недавно, 2 дня назад, было возбуждено уголовное дело. Четыре человека бреднем изловили два ведра раков. Сейчас ведется следствие, будут приниматься меры. Поэтому хотел бы обратиться к отдыхающим рыбакам, соблюдать природоохранное законодательство. Юрый Печур, Аляксандр Севіцкі, абласныя навіны, Маларэцкі раён.